Першы прачнуўся жаўрук, а за ім усе іншыя птушкі, пчолы, матылі, і калі яны на палях і лугах размалявалі кветкі ў свае любімыя колеры, прачнуўся чмель, працёр незадаволены вочы і пачаў гудзець. Усё не так, усё буду перамалёўваць. Бу-бу-бу. Спіс на лета. Падкаст пра беларускую класіку, якую табе нарэшце захочацца прачытаць. Прывітанне, сябры, з вами выкладчыца літаратуры Марына Казлоўская І паэтка і арт-менеджерка Дар'я Белькевіч. І сёння мы размаўляем пра трэцяга Максіма беларускай літаратуры ў нашым сезоне, пра Максіма Танка. Ура! Выпуск не будзе загонны, а будзе радасны, вясёлы, ну, збольшага, прынамсі. Праўда, Марына? Мы паспрабуем. Слухай, першае пытанне ў мяне такое. Чаму ён Максім і чаму Танк, калі ў яго нармальныя імя прозвішча, якія таксама, мне падаецца, здорава пасавалі, каб прагучаць у беларускай літаратуры, Яўген Скурко. Цудоўна гучыць, чаму ён так сабе ўзяў гэты псеўданім? У мяне няма дакладнага адказу на гэтае пытанне, але ёсць версіі. Для таго, каб зразумець асобу і творчасць Максіма Танка, трэба заўжды трымаць у галаве, што ён трошкі хлопчык не з гэтага свету і хлопчык, які выжыў. З Максімам Танкам у беларускую літаратуру прыходзіць заходнебеларускі міжваенны кантэкст. Ён хлопчык, чыё маленства, юнацтва адбывалася ў межах іншай дзяржавы. Бо яго сталенне, яго першыя там свядомыя нейкія дзіцячыя гады прайшлі ў Маскве, бо калі яму было 2 і сюды прыйшла першая сусветная вайна, то яго мама з дзецьмі выправілася ў бежанства, і першая школа, у якую пайшоў Максім, будучы Максім Танк, была рускай, а калі, хаваючыся і ратуючыся ад голаду ў 22-м годзе яны вырашылі вярнуцца дадому, гэты дом ужо быў у складзе Польскай рэспублікі, і адпаведна з рускай школы ён патрапіў у польскую школу. І без разумення заходне-беларускага кантэксту і таго, наколькі складана было падтрымліваць беларускасць у міжваенны перыяд, і вось гэтага яго змагання за права яго народа жыць у цэласнай краіне, непадзеленай межамі, Танка вельмі складана зразумець. У заходне-беларускай прасторы дзейнічала цэнзура, безумоўна, і з прадстаўнікамі гэтых нацыянальных меншасцяў, якімі мы раптам сталі на сваёй тэрыторыі, новая ўлада змагалася, і, уласна, надрукаваць нешта пад сваім імем і не адгрэбці за гэта было вельмі складана. І гэты пафас змагання за сваё права жыць на сваёй зямлі, ён выяўляўся і ў выбары псеўданімам. Бо калі Танк пачаў друкавацца, то ён пачаў друкавацца как Граніт. Таксама так сабе выбар. Але вот гэтая моцнасць, ён нязломны, ён нястомны змагар за будучыню свайго народа. Была нават такая адна з плыняў заходнебеларускай паэзіі, якая называлася паэзія барацьбы і змагання. Вот ён паэт барацьбы і змагання. Хто, як не Максім Танк, можа стаць такім паэтам? Ну, пасля ён свайго сына назваў Максімом. Вельмі цікавая, канешне, гісторыя. Я са школьнай праграмы з Максіма Танка памятаю верш пра шчасце. Можа быць, нашы слухачы таксама памятаюць. Простае шчасце людское, так, як і наша з табою, пэўна складаецца з солі, з хлебу сабранага ў поле, з поту, з дарожнага пылу, з роднага небасхілу, каб з чаго іншага скласці, дык ці было б яно шчасцем. І я дагэтуль памятаю гэты верш, вось слова, і неяк ён так урэзаўся ў памяць, хаця яго, напэўна, праходзіць у 7 класе, дзесьці так, то бок не ў нейкай старэйшай школе. І, дарэчы, як я памятаю, што менавіта з гэтага верша пачалося маё зацікаўленне этымалогіяй словаў, таму што я падумала, праўда, слова шчасце, гэта ж пра тое, з чаго складаецца некалькі частак. І я вось пачала чытаць всякае рознае на гэтую тэму. І увогуле, напэўна, да Танка я прыйшла даволі позна, не па-за школьнай праграмай. І шкадую, што даволі позна, што раней не шмат яго чытала. Ён абсалютна цудоўны.
Для мяне танк, страшную цынічную штуку скажу зараз, але ён апраўданне беларускай савецкай паэзіі яго пакалення. Пакалення там Кулешова, Панчанкі, Броўкі, Глебкі, бо з гэтых народных альбо калянародных паэтаў Максім Танк самы паэтычны, самы інтэлектуальны, самы эксперыментальны і самы свабодны. І Танк, зрэшты, як Разанаў пазней. Разанаў, у лёсе якога Танк адыграў пэўную ролю, як чыноўнік, але тым не менш. Ён вяртае нам разуменне паэзіі як здзіўленне. Калі ты чытаеш тэкст і здзіўляешся тонкасці моманту заўважанага, альбо назіральнасці аўтара, альбо хараству гэтага моманту, які ён фіксуе, і гэта абсалютна выключная штука. З табой згаджуся, я таксама заўважыла, што быццам бы вось ён не страціў сабе некую гэтую дзіцячую здольнасць да здзіўлення, і пры гэтым, калі стаў дарослым, пільна умеў назіраць. І вось гэта спалучэнне, калі ты пільна назіраеш, заўважаеш штосьці, і пры гэтым здзіўляешся як дзіця, нараджае такія вершы. І мне ён падаўся пры перачытанні зараз, я акунулася ў гэтую паэзію, што ён даволі прагрэсіўны, што ён як бы паэт з будучыні, таму што некаторыя яго вершы гучаць вельмі сучасна. Нават у 2024 годзе, хаця былі напісаныя некаторыя ў 1930. І я, напрыклад, была ў такім невялічкім шоку, калі я чытаю верш, там ёсць агні рэклам, фраза, і 1930 год. Ого, ты ўжо пісаў такія вершы пра рэкламу? Снежны вецер ходзіць блудзіць паркамі, пад нагамі брух звініць. Агні рэклам разнакалёрных яшчаркамі грэюцца ў вітрынах камяніц. Кінеш у іх камнем, разбягаюцца па завулках змрочных і кутках. Эх, як потым доўга надрываецца візгат паліцэйскага свістка. Гэта нагода пагутарыць пра 30-е, мне здаецца, бо там выток паэзіі і асобы, спецыфікі асобы Максіма Танка. Мне калі я пра яго думала, рыхтуючыся да падкасту, прыйшоў такі вобраз, што ён вялікі падпольшчык беларускай літаратуры. Ён всё жыццё прапрацаваў у падполлі, то бок у яго былі фальшывыя нейкія сведчанні, якія ён прад'яўляў свету, калі трэба было напісаць верш да чарговага юбілею якога-небудзь там Мао Цзэдуна. Але пры гэтым па-за гэтымі падробленымі корачкамі быў сапраўдны паэт, які дазваляў сабе вось гэтае права на здзіўленне. І ўласна, мне здаецца, калі я думаю пра тое, адкуль Танк узяўся, я думаю пра яго адукацыю. Сістэмная адукацыя ў яго не атрымалася атрымаць, бо пасля ўсталявання ў заходняй Беларусі польскай улады пачаўся працэс паланізацыі і знішчэння беларускіх школ, якія за 20 гадоў амаль цалкам зніклі, як знікла і Віленская беларуская гімназія. І ён чалавек, які не здолеў атрымаць сістэмнай адукацыі, бо толькі ён куды-небудзь паступіць, пачынаюцца нейкія студэнцкія хваляванні, ён як падлетак улазіць у гэтае хваляванне, все, яго выключылі, гімназію зачынілі, шукай, дзе вучыцца далей. І у яго, все яго юнацтва, гэта была такая барацьба за адукацыю. Але калі здараліся месяцы, калі можна было дзе-небудзь павучыцца, то ён атрымліваў адукацыю, якая дазваляла савецкаму паэту пісаць такія вершы. Глядзіце, Савецкі Саюз, 72 год. Гэты верш піша Яўген Скурко, былы старшыня Вярхоўнага Савета БССР. Называецца гэты верш «Гэты яблык». Гэты яблык у тваіх руках, наліты спакусай нястерпнай, мне прыгадаў, як мы на світанне асцярожна пракрадваліся ў сад. Міма зіркастай мядзведзіцы, міма зморанага Саваофа і яго вернага змоўшчыка Змея, які прытварыўся, што спіць. Бо ледзь мы паспелі сарваць першы яблык, як вэрхал узняўся ў эдэме такі, які да сённяшніх дзён не сціхае. І у чалавека няма ніякай сістэмнай адукацыі, але пры гэтым у вершы ёсць
Стары запавет, Змій, Саваоф, Адам, Ева і вот такі шматслойны, шматузроўневыя шматслойныя оптыкі прачытання гэтага верша, якія ён, безумоўна, вынес з школы, дзе вывучалі паэзію маладой Польшчы, з вершаў, якія яму даставаліся для чытання, і з вось гэтай традыцыі мадэрновай літаратуры, з аднаго боку, з іншага боку, мне здаецца, што феномен танка заключаецца ў тым, што ў 30-е гады ён не зазнаў гэтага ідэалагічнага выхавання ў Савецкім Саюзе. То бок з паэтаў яго пакалення ён адзіны, хто не хадзіў у гэтую савецкую школу, дзе яго вучылі пісаць вот такія вершы. Просто на кантрасце пакажам гэта, каб нашым слухачам было зразумела, пра што вядзецца. Верш з дэбютнага зборніка Пімена Панчынкі, просто для разумення літаратурнага кантэксту і таго, як маладыя паэты, у якіх устаноўках светапоглядных яны выхоўваліся. Называецца гэты верш «Упэўненасць». Ну як ён можа называцца ў 37-м годзе па-іншаму? Ну давайте паглядзім, што піша Панчынка. Адгрукаў гром, адгаманіла лета на мове зор малінавых і кветак, там, дзе гулі пшаніцы і жыты, стаяць снапы, як рыжыя браты. Б'е жарабок падковай, поўны воз гатоў адплыць да вёскі, рыб калёс і хлебны пах зямлі, гэты вечар гавораць мне аб шчасці чалавечым. А неба сінь глыбокая, як вочы маёй любімай. Я павольна крочу туды, дзе гай спавіў зялёны дым, і птахі звоняць на ўсе лады. Хусцінка белая мільхнула і знікла паміж арэшын. Любая, чакай, давай з табой паслухаем, як гай спявае песню нам на мове звыклай. Прысядзем да бяроз. Мы маем права. Багаты ўраджай глядзіць з паважных коп. Усё гэта брыгады нашай справа. Мы вырасцілі хлеб сваёй рукой. Тваю руку да сэрца прыкладуе. Упэўненасць і радасць б'ецца ў ім. За нашу радзіму маладую, за скарб, які завём мы дарагім. Чуваць, як дыша вераснем зара па ўсёй зямлі, што ў вечаровым дыме. І добра нам маўчаць і пазіраць. Народны край вачыма маладымі. Што адбываецца ў гэтым вершы? Нармальны пачынаўся мілосны верш пра ты і я, пра нейкае каханне, пра любае, чакай. І ў нейкі момант у гэты верш прыходзіць дзяржава, і ты ўжо маеш права прысесці да бяроз і радуешся не таму, што дзяўчына кахае цябе, а таму, што паважны ўражай глядзіць там з паважных коп, і ўсё гэта брыгады нашай справа. І адбываецца размыванне свядомасці, і ты ўжо не ведаеш, пра што ты пішаш, і ўвогуле, што з табой адбываецца. Вот гэтага ўсяго ў танка не было. Слухай, давай я зачытаю верш, які танк напісаў у 1937 годзе, які таксама вось пачынаецца там пра дождж, пра штосьці такое, і заканчваецца зусім па-іншаму. Называецца «Над вадой». На докі сыпля дождж, як сажа. Шумяць на беразе турысты. Агні, сарваўшыся з вітражаў, плывуць ракой з асеннім лістам. Сягоння параходы выйдуць, дарогу дальнюю па радасць. І мне б героем Майн-рыда плыць у такое пальдарадо, дзе салаўі, а не бараны, складаюць звонкія напевы, дзе не артыкулы, бананы, растуць, красуюцца на дрэвах, дзе не рабіліся б аблавы, на дзень, на ноч мо раз па 20, дзе і паэты маюць права хадзіць па вуліцах, смяяцца. Калі спрабаваць зразумець асобу Максіма Танка, то, безумоўна, гэтую асобу не зразумееш без яго падпольнага змагання і без парачкі-тройкі турэмных ходак. Да? Толькі мы з вами мяняем нашу турэмную лакацыю, і сёння гаворка пойдзе пра Лукішкі. Бо за адзін са сваіх зборнікаў вершаў да вераснёўскага перыяду, як раней было прынята класіфікаваць, танка дзялілі да верасня 39-го года і пасля, як купалу да кастрычніка 17-го і пасля, да, вот такі пералом у жыцці. За адзін з такіх зборнікаў ён атрымаў найцудоўнейшы ганарар 6 месяцаў турмы. І, уласна, танк пачынае як турэмны паэт, як чалавек з турэмным досведам, які заклікае сваіх таварышаў змагацца за свабоду, прычым робіць гэта рознымі спосабамі. Вось адзін з такіх паказальных вершаў з плыні паэзіі барацьбы і змагання. Допустим, не забывай. Вельмі такі заклікавы патэтычны верш.
Не забывай, мой брат, закуты ў казематах мусіш ты піліць і рваць стальныя путы, муроў калючыя драты. Не забывай. Рукой мазольнай з крышым краты сачы астрожных катаў крок. Не забывай пра дзень расплаты, калі сарвеш дзвярэй замок. Не забывай. Не адступай, брат, у змаганні, ідзі далей, як ты ішоў. У новых бітвах сонца ўстане. Да новых бітваў будзь гатоў. Не забывай. І з гэтым будзь гатоў ты, гатовы адказаць усіх да, гатоў, дабы яно вот адтуль. І з аднаго боку ёсць гэта. Калі зноў жа захапіцца танкам, абавязкова трэба пачытаць яго лісткі календара, бо ён чалавек, які пісаў дзённікі, і многае пра яго і яго таварышаў робіцца зразумелым з гэтых дзённікаў. Допустим, на што яны арыентаваліся, бо калі яны жылі у Польшчы і вакол адбывалася нейкая літаратура маладой Польшчы, яны чыталі вершы, прынесеныя кантрабандай з усходу і захапляліся гэтым. Але што цікава, яно не прыстала да іх, да танка не прыстала, да іншых прыстала, і яны эстэтычна капіравалі тое, што адбывалася ў Савецкім Саюзе. І ён можа пісаць з аднаго боку заклікавыя вось гэтыя вершы, з іншага боку, глянем зноў жа на гэтую тэму, але на рознасць інтанацый. Дождж, дождж, дождж. За вітрынамі магазінаў, як флейты бутэлькі з віном, як бандуры вэнджаныя кумпякі, як бубны паджарыя булкі, як барабаны бочкі з селядцамі, як смыкі скрыпак салямі. Я сыграў бы на струманце гэтым, але грошай не маю. Дождж, дождж, дождж. Пачынаю іграць марш галодных, чуюцца паліцэйскія свісткі, як палачка дырыжора рассякае паветра гумовая палка. Няўжо і на струнах дажджу іграць забаронена? Дождж, дождж, дождж. Вельмі файны Што верш. цікава тут, што для танка прасторы свабоды выказвання цягам усёй ягонай творчасці будзе верлібр. Всё, што састарэла, всё махровае, жахлівае, да чаго ён сам ставіўся дастаткова іранічна, напісана традыцыйным для нас рыфмаваным вершам. Калі ён сыходзіць у прастору верлібра, ён робіцца свабодным. І мне здаецца, што танк у беларускай літаратуры верлібр, як бы гэта сказаць, нармалізаваў. Паспрабаваў давесці, што і так можна, што і вот это таксама паэзія. Ведаеш, я чытала і рыфмаваныя ягоныя вершы, і верлібры, і сапраўды, калі глядзець на формы, то яму ўдаецца і тое, і тое. Але менавіта у верлібрах яны мне больш спадабаліся. Там рэальна больш нейкіх і вобразаў цікавейшых, і нейкіх сэнсаў больш закладзена. І вось ты зараз сказала, і такое рэальнае адчуванне, што вот рыфмаваныя ён пісаў для улады Савецкага Саюза, збольшага. А вот верлібр менавіта сам для сябе. Больш за тое, ён працягваў гэта рабіць у літаратуры, дзе гэта было не прынята. Напэўна, трэба звярнуцца трошкі да паэмы, міні-паэмы, якая называецца «Люцыян Тополя», бо мне яна здаецца надзвычайна сімвалічным, такім маніфеставым тэкстам, які дазваляе танка зразумець. Спецыфіка біяграфіі чалавека. Чалавек 10 гадоў свайго жыцця змагаўся за незалежнасць заходняй Беларусі, за яе далучэнне да БССР. В суме 2 гады свайго маладога жыцця прабавіў у турме. Адзін з маіх любімых фотаздымкаў Максіма Танка, гэта турэмны фотаздымак, гэта фотаздымак розшуку, пры арышце. Ён зроблены там. Што цікава, што палякі ў 3 рабілі 3 розныя, як это называецца? Ракурсы. 3 ракурсы для таго, каб пазнаць гэтага падазраванага, які, апрача ўсяго іншага, яшчэ цудоўна ўмеў падробліваць почыркі, а таксама пераходзіў мяжу і вярнуўся ў заходнюю Беларусь як агент савецкіх спецслужбаў. Гэта ўсё ягонае юнацтва. Чалавек, які, калі ён ужо быў савецкім чыноўнікам і выехаў там за мяжу, яго ў Канадзе сустрэў на прыёме таварыш, які да яго падышоў, сказаў: «Ведаеце, давайте з вами вып'ем». І калі танк запытаўся, чаму ён з таварышам павінен піць, то яму адказаў, што у 30-е ў Вільні у мяне было заданне вас забіць, я чакаў вас на явачнай кватэры, але вы не прыйшлі. Так давайте ж вып'ем за тое, што вы не прыйшлі. То бок гэта гісторыя пра тое, што это была не проста там нейкая гульня дзіцячая, гэта было
жыццё напоўненае рызыкай, жыццё па сваіх перакананнях, жыццё, якім была радасць, бо калі ён прыйшоў у Вільню вучыцца, ён сустрэў жанчыну свайго жыцця, з якой ён пражыў больш за 50 год, і з якой ён пахаваны ў адной магіле. Это немагчыма сабе ўявіць. Ён такі вялікі, верны паэт адной жанчыны. Вот калі чытаеш познія вершы Танка, якія ён сваёй любе пісаў, будучы ўжо сталым чалавекам, такая зайздрасць чыста жаночая ўзнікае. Думаеш, ну блин, вот яно можа быць такое. І гэты чалавек урэшце патрапіў, куды ён хацеў. Хацеў далучэння, далучылі. Але апрача таго, што ты апынуўся ў межах гэтай дзяржавы, у якой ты хацеў быць, ты апынуўся ў межах той літаратурнай і святапогляднай сістэмы, якую ты не застаў і якая там сфарміравалася за 30-е. І ўласна пра тое, што яму ва ўсім гэтым не вельмі зручна і напісаны Люцыян Таполя. Бо як вот гэты тэкст успрымаецца, калі чытаеш яго дарослым чалавекам? Он пра што вообще этот тэкст, Дашка? Шчыра, я не разумею, чаму гэта паэма. Па-першае, окей, яна напісана... дробны шрифт, но... Яна напісана ў слупок, тыпу, як пішуцца паэмы, там... Мне гэта больш нагадала нейкую прытчу, штосьці вось такое. Пра што гэты твор? Пра тое, што ўсе павінны займацца сваёй справай і ніхто нікому не павінен перашкаджаць. Ты па-першае, па-другое, пра тое, напэўна, што пакаранне ўсё ж такі насцігае людзей. Галоўна, каб не раней за страшны суд адбылося. Так. І яшчэ, што прафесія мастацтва мае нейкую сілу ўсё ж такі. Вось пра што для мяне гэта паэма. Ну вот у нас ёсць нейкі Люцыян Таполя, калі вы не чыталі, проста сюжэтна, што адбываецца. Ёсць Люцыян Таполя, ён народны майстар, ён выразае з дрэвы фігуркі, робіць батлейкі, і у адзін з момантаў ён у батлейцы навагодняй пана свайго Ірадам зрабіў. І пасля яго за гэта караюць, бо доўга з той батлейкі рагаталі, Ірад меў шляхецкі ўбор і хітры твар лісіны, і ў руках бізун, якім батожыў мужикоў заўсёды. І пасля з'яўляецца нейкі біскуп, Сямашка, які яго за гэта карае. І ў выніку Люцыян Таполя пакараны за сваё свавольства і за тое, што ён выклікаў сваім мастацтвам смех. Толькі загадаў ён самому Таполю знішчыць твор свой і пад страхам пекла і пракляцця цэлых 10 год адбыць пакуты і не брацца за сваё майстэрства. І тут ужо так, да? Стаяночка, гаворыш ты, што такое 10 год без права перапіскі? Да, і вот у нас ёсць Танк, які ў 46-м годзе трапляе ў Савецкі Саюз і, напэўна, даведваецца пра тое, што там адбывалася у 30-е, калі ён змагаўся за далучэнне да гэтай цудоўнай краіны. 10 год. За гэты тэрмін дрэва 10 раз убор зялёны зменіць, 10 пакаленняў салаўіных выкалыша на сваіх галінах, 10 залатых кругоў адложаць, як пярсцёнкаў каля сарцавіны. Што тады казаць пра чалавека? За год 10 Люцыян Таполя шмат пабачыў бяды і гора, зведаў шмат зямель, ён пра якія на ты ў сне не снілася яму ад тугі па родным краю, па майстэрству даўнім, за якое налажыў сваё Сямашка вета, пасівеў ён і да непазнання так змяніўся, што сябры і тыя пры сустрэчы моўчкі абміналі. І мы маем з вами тыповую гісторыю, тыповы дастаткова прыём савецкай літаратуры, прыём пераапранання. І ён распавядае пра лёс мастака, але робіць гэта, здавалася б, у бяспечнай для сябе форме і прыходзіць да справядлівасці, калі са сваіх крыўдзіцеляў размалёўвае пачвараў страшэннага суда. А калі яго спрабуюць знайсці, то яго хаваюць людзі, якім ён служыць. Бо ў народзе, як у прадвечным лесе, дзе ты знойдзеш дрэва, ад якога шум вясны пачаўся? Дзе ты знойдзеш? Мастак свабодны, ён мае права на выказванне, на волевыяўленне сваё і свайго таленту, а я маю права пісаць так я хачу, гаворыць нам Максім Танк. І сыходзіць у гэтае глухое сваё падполле, дзе з аднаго боку пішуцца правільныя савецкія вершы, з іншага боку ён все яшчэ настойвае, што ніхто у цэлым свеце не можа сказаць, як правільна
пісаць вершы. Гэта адзін з маіх любімых тэксцікаў, які я зараз прачытаю. Ён нам дэманструе Танка як паэта вельмі іранічнага і самаіранічнага. А вось гэтай самаіроніі савецкай паэзіі страшна не ставала. Калі вы будзеце, сябры, зноў разважаць аб зачацці бязгрэшным паэзіі, аб непарушнасці канонаў, жанравых і граматычных форм і аб тым, якімі мусяць быць элегіі, рамансы, оды, ці аб тым, якім памерам трэба пісаць вершы, паклічце мяне, бо як некалі маэстра Дуніковскі гаварыў, я ўжо чалавек стары і хацеў бы памерці ад смеху. І ён гэта можа сабе дазволіць, будучы чалавекам у вялікіх страшных пагонах, бо ён старшыня Саюза пісьменнікаў Беларусі. І ў гэтым тэксце вельмі многа іроніі і самаіроніі, якой вельмі не стае беларускай літаратуры, якую, здавалася б, на першы погляд, былы старшыня Верхоўнага Савета БССР і старшыня Саюза пісьменнікаў дазволіць сабе проста не можа па рангу сваім, але ён гэта сабе дазваляе. Ой, а можна я тады таксама прачытаю верш па гэтай тэме, які мне спадабаўся, называецца «Роздум». Верш таксама іранічны, самаіранічны, пра прыняцце свайго статуса, пра прыняцце свайго ўзроста. І мне падаецца, што шмат у яго развагаў наконт гэтага. Роздум. Не знаю, калі я паспеў пастарэць, расстацца з юнацкімі марамі. Амаль развучыўся смяяцца і пець, узброіў нос акулярамі. Больш стаў у прэзідыумах засядаць, чытаць усім праўды вядомыя. Дзяўчаты зусім на мяне не глядзяць, і дзядзям завуць незнаёмыя. Моў дурня згуляць мне суседа пазваць. Ноч месячная над ваколіцай. Ад рыфмаў дакучных баліць галава, да раніцы мучыць бяссонніца. Прывык да дыеты, да цёплых галёш, да лазні з бярозавым венікам. Пісаць пачынаю ўсё горш я і горш. Пара выбіраць акадэмікам. Па-мойму, гэта цудоўна. Дарэчы, пра карцішкі Танк быў чэмпіёнам Беларусі па прэферансе. Яны там у гэтым пісьменніцкім доме нармальна рубілі карцішкі, і страшна ён гэтую справу любіў, што мне здаецца вельмі так па-чалавечы. Што мяне яшчэ здзіўляе у паэзіі Танка і на што мне хацелася б звярнуць увагу, Танк адзін з самых эратычных беларускіх савецкіх паэтаў. У яго ў паэзіі ў прынцыпе ёсць гэтая тэма, і ён мілосную сваю лірыку, яна ў яго вельмі целесная. Ён вельмі па-целеснаму гэтае пачуцці выяўляе. Хацелася б пачытаць колькі вершаў для таго, каб прадэманстраваць, як это выглядала. Адзін з маіх любімых. Самыя незабыўныя сны мне сніліся пад страхой тваіх шорсткіх далоняў. Даруй за такі сецесійны пачатак прызнання. Твои вусны былі на ўсе раны гаючымі лісцямі. Хоць часамі вяртаўся да іх, я не варты спагады. Даруй мне і гэты грэх, як даравала ранейшае. Ніводзін касцёр так мяне не вяртаў да жыцця, як цяпло тваёй песні, ля якога заўжды грэю змерзлыя рукі свае. Даруй, што сваім бесталковым жыццём гэтак часта цябе непакою. І тут ёсць дотык, ёсць гэтыя шорсткія далоні, ёсць пацалунак, ёсць голас, тое, чаго савецкая паэзія не магла сабе дазволіць, бо, як мы памятаем, трэба умець шпалы кахаць і цалаваць семафор. Ведаеш, Марына, акрамя таго, што ён быў лірычным, рамантычным, умеў прыгожа выказаць пачуцці, ён яшчэ ў гэтай тэме стасункаў, кахання, сексу умеў і іронію прымяніць. І вось я зараз зачытаю такі верш цікавы. Сцяжынкаю хлопец з дзяўчынай ідзе. Настрой рамантычна-лірычны. Калышацца адлюстраваны ў вадзе пейзаж псеўдарэалістычны, каторы дзесяцігоддзі яны так ходзяць і днём, і змярканнем, гавораць адно пра свае працадні, і рэдка калі пра каханне. Даўно юнаку ажаніцца пара, дзяўчына бы ягадка тая, і вочы, і вусны жаданнем гараць, а справу пачаць як не знаюць. Ідуць яны бедныя, так іх шкада, з паэмы адной у другую, і іх безнадзейная мучыць нуда, і я іх сардэчных шкадую. І слёзы цякуць з маіх чулых вачэй, о колькі трагедый на свеце, і дзіву даюся, як гэта яшчэ у нас нараджаюцца дзеці.
Ну, мне здаецца, што у гэтым тэксце ён троліць акурат Пімена Панчанку, свайго лепшага сябра, у паэзіі якога мілосных вершаў амаль не здаралася. Ну вот глядзіце, танку 90-м. Яму блізка, хутка 80. Што ён піша пра каханне. Верш называецца «Ай, люблю». Пры сустрэчы з сябрамі вывучаю іх мову. Пачынаю са слоў неабходных, жыццёвых. Але ты дзе ўзяла «ай» кітайскае слово? Не знаеш? А заўсёды ў абдымках маіх паўтараеш. Вельмі міла. Ай. Слухай, а давай яшчэ паразмаўляем пра верш «Завушніцы», які песняроўскай. Люблю я гэтых завушніцаў, А чаму? і звону кафедральнага, які кліча на аве. Таму што ён занадта традыцыйны, як мне здаецца. То бок такіх вершаў была ў літаратуры бясконцае мноства, а вот інтэлектуальных вершаў, танкаў, якіх то Данте, то Гамер, то яшчэ нехта ўзнікае, і гэтага ўсяго багата, і якія будуюцца. Танк такі вот варвар у садзе еўрапейскай культуры, які спрабуе у беларускую літаратуру все гэтыя кантэксты, падтэксты, тое, на чым гэтая літаратура ад веку будавалася, вярнуць антычную, еўрапейскую, біблійную традыцыю, калі ён працуе з фальклорнай традыцыяй, у яго гэта таленавіта атрымліваецца, але мне гэта у меншай ступені цікава, таму што так рабілі ўсе. Ну, ведаеш, тут тэкст для песні, ён жа мусіць адрознівацца. Верлібр асабліва не заспяваеш, і у Мулявіна, у песняроў быў таксама свой стыль. Мне падабаецца гэта песня. Вось калі, канешне, разглядаць асобна тэкст, можа быць, да, ён занадта традыцыйны, занадта падобны на іншыя, але, па-мойму, песня даволі прыгожая. Мне здаецца, што я траўмаваная тым, што мне гэты верш спрабавалі здаць на памяць разоў 300, калі не 400 за маю педагагічную кар'еру, і калі ты зноў пачынаеш чуць гэта «О, колькі раз хацеў я прызначыць ёй спатканне», то ця падкатываюць дуже проста. Ведаеш, танк, ён прыгожа піша як пра каханне, так і пра адсутнасць кахання і пра нейкія пачуцці, якія здараюцца з табой, калі людзі ўжо не кахаюць адзін аднаго. І вось такі кароткі верш. Ты павіталася, а я усцешыўся, але хутка выпусціў з рук тваю далонь, не знайшоўшы на ёй сваёй дарогі жыцця. Я тады ўжо дадам, бо я яшчэ не прачытала адзін са сваіх улюбёных вершаў Максіма Танка, а раз мы ўжо сёння чытаем вершы, то пацярпіце, дарагія слухачы. На мосце. Дождж, восеньскі дождж, а я твой парасон сярод тысячы іншых пазнаю. Стук абцасаў ледь чутны ў шуме штодзённым адрозню. Цень твой нават заплюшчыўшы вочы адчую. Знаю, спяшаешся ты на сустрэчу з другім, пераходзячы плошчы чакання майго, прабягаючы вуліцы крыку майго і масты замініраваныя маёй роспаччу. На адным з іх спыніўся, стаю, у золкі восеньскі дождж, чакаю выбуху. Класны верш, канешне. Ну, альбо вот каб не быць галаслоўнай ад таго падмурку вобразаў, архетыпаў, на якіх танк будуе сваю ўжо савецкую паэзію. Ну вось. Аднойчы я ішоў з Данте па спіралях пекла, і ён дзівіўся, што з часоў апошняй вандроўкі ў царстве ценяў прыбавілася столькі новых і невядомых яму кругоў. І ты думаеш, Господі, чалавек ты школу не скончыў. Адкуль, які Данте? Адкуль гэта ў цябе бярэцца? Як ты гэта робіш? Але вот ён такі еўрапеец беларускай літаратуры, у якога гэта выглядае не штучным, не прывязаным, не прыцягнутым за вушы. Гэта не сава на глобусе, гэта свет, у якім ён жыве, якім ён дыхае, які ён арганічна абсалютна убудоўвае ў сваю паэзію і нас далучае да гэтага свету. Яшчэ я заўважыла, што ў вобразнасці вельмі шмат вады, усяго вадзянога, тыпу там дождж, вада, рака, кроплі, вада ў розных яе станах. І вось для мяне таксама цікава, што ёсць некая такая жыццёвая плынь, якую ён увесь час у гэтыя вершы ўстаўляе.
І прытым вершы не здаюцца аднолькавымі. Яны ўсё роўна вельмі розныя, хаця словы і вобразы выкарыстаны аднолькавыя, а пачуцці выклікаюць розныя. Мне падаецца, што гэта вышэйшае майстэрства. А яшчэ з вобразнасці мне падабаецца, калі танк бярэ нейкі адзін просты прадмет, вось просты як зэдлік, напрыклад, тапор, і піша з гэтым прадметам, выпісвае верш, які нас заносіць у нейкія нечаканыя павароты сюжэтаў. Зараз зачытаю, ён так і называецца «Тапор». Ва ўсім, вядома, вінават адзін тапор. Я не пайшоў бы, каб не ён у цёмны бор. Не высек бы хваіны гулкай і з яе, не змог бы змайстраваць цымбалы я свае. А не было б цымбалаў гэтых, хто б пазваў, каб на вяселле я лявоніху іграў. А не іграў бы, не паднесла б мне яна з усмешкай ветліваю хмельнага віна. І пад вясёлы смех і чарах перазвон не захапіла б сэрца майго ў палон. Цяпер, штоноч іду, крадуся ў яе двор. Ва ўсім, вядома, вінават адзін тапор. І так у многіх вершаў бяруцца, здаецца, супер простыя рэчы бытавыя, якія нас акружаюць, з якімі там мы сустракаемся, ці там хто жыве ў вёсцы, ну тапор все ж такі, напэўна, дома зараз мала хто трымае. І ён з іх робіць штосьці незвычайнае, неверагоднае вось з гэтага звычайнага бытавога прадмета. Мяне ўвогуле здзіўляе часам яго вобразнасць і наколькі яна візуальная, наколькі яна ўплывае на розныя органы пачуцця. Ну вот глядзіце, верш патрыятычнай направленасці. І ты чакаеш пачуць там «О, радзіма, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла». Што, як эту тэму вырашае Максім Танк. Парог вычасаны з успамінаў астаўся за мной. Дзверы на завесах цвыркуновай песні асталіся за мной. Вокны, зашклёныя вачамі блізкіх, асталіся за мной. Хата, пакрытая крыламі ластавак, асталася за мной. Як жа мне не азірнуцца назад, нават калі б я застыў слупом солі. І тут ёсць дотык, ёсць саундтрэк, вот это летняй ночы. Ёсць вокны у вачах тваіх блізкіх, якія выглядаюць цябе ці праводзяць вачыма. Ёсць хата ў крылах ластавак, і ты лот, які не можаш не азірнуцца, бо там твая зямля. І гэта абсалютна нейкі фантастычны, як мне здаецца, узровень. Марына, як ты думаеш, чыім паслядоўнікам быў Максім Танк? Паэтыку якіх аўтараў, беларускіх, можа быць, замежных, ён узяў? Мне здаецца, што ў Танка вельмі моцны ўплыў паэзіі маладой Польшчы. А больш за то, ён усё жыццё перакладаў цікавых польскіх паэтаў. Допустим, ёсць яго пераклады з Збігнева Херберта, якога я сама перакладала, якога я вельмі люблю. І ў Танка ёсць вось гэты іранічны погляд. Мне здаецца, што ён блізкі часам да Шымборскай, з той жа іроніяй, тым жа ўменнем у простых рэчах бачыць метафізіку, гэта заўважаць і выкручваць на выхадзе гэтае здзіўленне, калі у цябе займае дух, бо ты не ўяўляў, што гэтым можа верш скончыцца. Таму мне здаецца, што ён вот такі засланы казачок. Пра іронію давайте ўжо. Вот глядзіце, што робіць чалавек. Павучае старая варона, калі вада з неба, людзі кажуць дождж, калі з зямлі фонтан. Чаму, спытала варанё? Сама не разумею, хоць век над гэтым, думаю. Я яшчэ тады таксама дадам пра іронію у дождж. Дрэнна стаяць пад дажджом пачынаючаму паэту, калі кожная кропля сячэ і сячэ. Вядомы паэт мае шалік або парасон. Выдатны мае за што пайсці ў рэстаран. Лаўрэат у такі час, напэўна, спіць дома. А класік нічога не адчувае, бо ён бронзавы. У Герберта ёсць такі верш, класік называецца, ён прыблізна з такім жа пасылам напісаны. Я не ведаю, якой традыцыі Танк у беларускай паэзіі. Мне здаецца, што найбліжэйшы ён ўсё-таки да Богдановича вось гэтым разуменнем місіі паэзіі як люстэрка хараства свету. Я таксама хацела сказаць, што я бачу нейкія падобныя вайбы
Богдановича і танка падобнае падабенства. І, напэўна, ёсць яшчэ ў танка матывы нябесныя, касмічныя. То бок, як і ў Богдановича ў некаторых вершах, і пра каханне, і пра штосьці больш філасофскае. Зацьменне сонца. Казалі, поўнае зацьменне сонца. Казалі, змрок зямлю ўсё атуліў. Казалі, зоры былі бачны ў небе, а мы з табою гэтага чамусьці не заўважылі, хоць і глядзелі пільна, праз невялічкае закуранае шкельца, што я прынёс табе, і на якім астаўся, помню, нашых пальцаў след, адбітак нашых вуснаў і насоў, якія потым не маглі адмыць. Ты не цікавілася часам, калі настане новае зацьменне? Вось такі прыемны верш з касмічнай крышачку тэматыкай у розных сэнсах гэтага слова. Мяне ў танку, ведаеш, якая тэма здзіўляе? У яго часта ў паэзіі сустракаецца тэма старасці, тое, чаго цяжка чакаць. Да, як хайповыя тэмы, бо старыя людзі дыскрымінаваныя. Старасць не лечыцца, як напісаў будучы класік беларускай літаратуры. І, ўласна, у танка яна вельмі кранальная, тэма старасці, тэма адыходу, смерці і вельмі прыгожая пры гэтым. Ну, вот 2 верша прачытаю, адзін з іх школьны, «Мыццё бабкі Ульяны» ён называецца. Яе ўсе шкадавалі, як шкадуюць кожнага, хто выненчыў дзяцей, іх працу, будучыню, хлеб. І, можа, ўсё спакойна абышлося б, але перад апошняю дарогай ніяк яе адмыць рук не маглі ад скіб зямлі, ад каласоў сонца, ад пялёнак і ануч, ад чорных і распаленых гаршкоў з бацвіннем, з бульбай, што больш паўсотні год яна стаўляла і выцягвала з печы. Глядзяць усе на рукі гэтыя, пасіверылыя, парэпаныя, і заходзяцца плачам, бо як рукамі гэткімі ды ў дзверы раю грукаць. І верш, які я для сябе нядаўна адкрыла, ён такі вельмі асабісты і з проста вельмі цікавай вобразнасцю. Ну, задумайцеся, у парэпанай раме дзвярэй. З непрытульнага слабадскога пагоста, хоць і абгароджанага толькі заламанымі ў роспачы рукамі і шумам сосен, ніхто зноў не вяртаўся. І ўсё ж, здаецца мне, у парэпанай раме дзвярэй зноў цябе бачу, маці. Бачу посівелую, як валун, што і сёння трымае на згорбленых плячах зруб нашага шчасця. Бачу атуленую хусткай трывогі, трывогі за дзяцей, што наведаць спазняюцца, за нівы, што спяхнуць пад сонцам, за грады, на якіх вецер кошкаецца пеўнем. З-пад рукі анямелай галіны плакучай вярбы глядзіш у бясконцую далячынь перажытага. Я стаю і баюся пераступіць парог, каб не спудзіць твой цень у парэпанай раме дзвярэй. Як ты думаеш, ці паўплываў танк на сучасную беларускую паэзію, ці ёсць у яго паслядоўнікі? Гэта вельмі цікавае пытанне. Я б планую калі-небудзь за піўкам прыстаць да ўсіх гэтых верлібрыстаў маладых беларускіх і запытацца ў іх пра Максіма Танка, бо у нас ёсць 2 ўводныя. З аднаго боку, Максім Танк з такой паэзіяй, якая нават у школьнай выбарцы, самай парнаграфічнай, здольная здзівіць, таму што гэта паэзія дзіцячага здзіўлення. Калі там яшчэ верлібрычкі які-небудзь праскочыць, то это ж цуд расцудоўны. Больш за тое, там ёсць класная кніжка выбранага Максіма Танка, абвярджэння, 100 вершаў, укладзеныя Андрэем Хадановичам. Калі упалюеце яе дзе-небудзь на паліцах кнігарні, вам шчыра рэкамендую. З аднаго боку ёсць танк, з іншага боку ёсць пакаленне беларускіх паэтаў, плюс-мінус 35-40, якія чамусьці пачалі пісаць верлібры масава. І для мяне гэта вялікая загадка. Я ведаю, што на гэта пакаленне паўплываў Алесь Разанаў сваімі фармальнымі эксперыментамі, бо яны такія дзеці Разанава ў літаратуры. І мяне вельмі цікавіць, ці паўплываў на Алеся Разанава танк, і ці чыталі гэтае пакаленне паэтаў танка, і якім быў гэты ўплыў, апасродкаваным, альбо прамым, альбо гэта адбылося ўвогуле не залежна адно ад аднога, бо быў недзе танк са сваімі эксперыментамі. Пасля гэта
вада сышла ў зямлю, і праз 50 гадоў здарыўся гэты выбух цудоўных беларускіх верлібрыстаў. Ці гэта быў уплыў замежнай паэзіі, якую сталі актыўна перакладаць, і ўзнікла проста разуменне таго, што і так таксама можна. Бо многія паэты, якія пішуць верлібры, пачыналі як перакладчыкі верлібраў. Не ведаю, у мяне няма адказа на гэта пытанне, але мне, як чалавеку, які любіць выбудоўваць схемкі і традыцыі, было б добра і прыемна і утульна ўсведамляць, што Максім Танк сваё месца у гэтай цудоўнай будучыні беларускай паэзіі мае і сваю ролю ў гэтым адыграў. Я ў дзяцінстве Танка не любіла, прызнаюся шчыра, бо тыя зборнікі, якія мне трапляліся, яны былі складзеныя з вось гэтых савецкіх рыфмаваных вершаў, якія адлюстроўвалі лінію партыі. Гэта добра вядомы факт, што Танку маглі патэлефанаваць з ЦК і сказаць: «Слышь, чувак, у нас там 1 мая ближится, давай там стишок в газету «Правду» махані». І зразумела, што гэтыя вершы пісаліся як купалаўскія дрындушкі на такую замову. Ніякіх ілюзій пра сваю свабоду і недатыкальнасць у Танка не было. Ён всё сваё жыццё пратрымаў у вітальні трывожны чамаданчык, на выпадак арышту, то бок все-таки гэта падпольшчыцкі досвед пальцам не размажаш. І калі чытаць Танка вот у такім выбраным, то цяжка сказаць, што ён вялікі паэт. Калі задацца мэтай і паглядзець поўны збор твораў, то ўсё пераварочваецца абсалютна па-іншаму. Карацей, я чакаю выбранае Танка ў паэтах планеты. Вельмі хацелася б пачытаць. Таму што абвяржэння ўжо не знайсці. І Панчанку таксама. Марына, а давай яшчэ з табой паразмаўляем пра Танка як аўтара кароткіх вершаў Хоку. Як ты думаеш, чаму ён раптам пачаў гэта пісаць, спрабаваць сябе ў такім жанры, і ці атрымлівалася ў яго? Мне здаецца, што для яго гэта абсалютна заканамернае такое развіццё падзей. Мне больш цікава, ці назіраў за гэтым Алесь Сцяпанович Разанаў, і ці гэта нейкім чынам паўплывала на ягоныя пункціры і на тое, што ён рабіў у літаратуры. Танк эксперыментатар. І, напэўна, людзям недасведчаным у паэзіі можа здацца, што напісано, што такое верлібр. Абы што, вот сеў, зборнічак намахаў за 3 секунды. Рыфмаваць не трэба, мучыцца з гэтым не трэба і гэтак далей. Але людзі, якія спрабавалі ў жыцці напісаць добры верлібр альбо перакласці добры верлібр, сабе цудоўна ўсведамляюць, што гэта канструкцыя вельмі хісткая, е вельмі складана збудаваць так, каб это ўсё не развалілася, не рассыпалася проста пад тваімі рукамі. І Танк у гэтым майстра выбудоўвання гэтых канструкцый. Хоку патрабуе ад цябе яшчэ большага майстэрства. Бо вот цвёрдая форма з правіламі, выпісанымі, вызначанымі стагоддзямі, вызначанымі іншай ментальнасцю. Задача Хоку спынення імгнення. Это ўсходняя паэзія, гэта медытацыя ў вершы, гэта спроба стаць назіральнікам і засяродзіцца на знешнім свеце. Там ёсць цэлы канон напісання. Гэта зрабіць складана. І ў тым выклік паэту. Як некалі ў Максіма Богдановича быў выклік напісаць нармальны санет па правілах, і каб гэта ўсё заіграла. У Танка гэта выразна, класна атрымліваецца. Вот глядзіць. Набыў ракушку. Цяпер я не самотны. Гавару з мором.